Сусветны тыдзень прадпрымальніцтва праходзіць у нашай краіне ўжо 9-й год запар. Ганаровае права сустракаць першы рэгіянальны форум прадпрымальніцтва сёлета атрымаў Брэст. Толькі зазірнуўшы ў фае, адразу можна адчуць, балам кіруюць інавацыі. Вось праграмы для біяметрычных распазнаванняў твараў. Вось эти школы для самых маленькіх і тэхналогіі 3D-мадэлявання. Інавацыі гэта тое, што можа стымуляваць развіццё рэгіёнаў, але не толькі. На парадку дня першага рэгіянальнага форуму прадпрымальніцтва пытанне дзяржаўна-прыватнага ўзаемадзеяння, падтрымкі прадпрымальнікаў, развіцця малога і сярэдняга бізнесу ў краіне. А гэты сегмент даволі аўтарытэтны. Яго ўклад у экспорт сферы тавараў складае 50%, у сферы паслуг – 40%. Малое предпринимательство – это реальный сектор, который может нам дать экономический рост в среднесрочной и в долгосрочной перспективе. Поэтому мы будем принимать всяческие меры по дебюрократизации административных процедур, по упрощению лицензирования, по созданию комфортной деловой среды, а также совершенствовать формы, инструменты, методы поддержки малого и среднего предпринимательства. Гаспадаром форуму Брэст стаў не выпадкова. Наш рэгіён на 3-м месцы па развіцці прадпрымальніцтва ў краіне, пасля сталіцы і Мінскай вобласці. У рэгіёне функцыянуюць 3 бізнес-інкубатары і 12 цэнтраў падтрымкі прадпрымальніцтва. Перспектива по развитию на данный момент она достаточно серьезная. У нас есть много незадействованных рычагов. Да? Это и предоставление земельных участков, это у нас индустриальные площадки. И если посмотреть вот по пилотному городу Барановича, по которому разработан план развития ускоренного, все индустриальные площадки, которые там были созданы, они все заняты уже малым бизнесом. То есть и вот это движение мы должны продолжать вперед. У краіне таксама рэалізуецца праект падтрымка эканамічнага развіцця на мясцовым узроўні ў Рэспубліцы Беларусь. Яго мэта – развіццё эканамічнай ініцыятывы, канкурэнтназдольнасці і інавацыйнай дзейнасці. Праект аб'ядноўвае 12 раёнаў Беларусі, сярод якіх Кобрынскі і Бярозаўскі. Гэтая праграма носіць мясцовы характар, але яна будуе мост паміж эканамічным развіццём і укараненнем інавацый і ўсяго новага, што датычыцца развіцця бізнеса як на абласным, так і на агульнанацыянальным узроўні. Эканамічнае развіццё павінна кранаць не толькі буйныя гарады. Уручылі сёння і ўзнагароды. Так брэсцкі тэхнапарк азначаны граматай Міністэрства эканомікі Рэспублікі Беларусь за падтрымку малога прадпрымальніцтва і стварэння ўмоў для развіцця інавацыйнага прадпрымальніцтва. А ўзнагароды нацыянальнай премии «Ментор года» означенный Кирилл Волошин. Я надеюсь, что в моем лице награждают не только меня, но и, я думаю, сотню другую похожих на меня людей, которые занимаются тем же самым, которые в том числе ездят по Беларуси добровольно, делятся опытом, иногда инвестируют. Праграму форума працягнулі панельныя дыскусіі па тэмах развіцця бізнес-экасістэм, магчымасцях трансгранічнага супрацоўніцтва і альтэрнатыўнага фінансавання бізнесу. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брэст».